пані Тэрэзай мы пазнаёміліся даўно, яшчэ падчас нашых першых паездак у Гудагай, а яна служыць тут на кухні ў кляштары кармелітаў. Пазнаёміліся і зразумелі, што можна смела ісці на кухню, бо не толькі не пагоняць, але яшчэ прытуляць, накормяць і пашкадуюць. І вось сёння мы тут, нягледзячы на тое, што праца не спыняецца ні на секунду, бо цяпер ідзе фэст, перашкаджаем сваімі пытаннямі, бо гісторыю гэтай яркай жанчыны хочам расказаць і вам. Узби 8 яиц. 10. Не, 8. Покажи. Малые муси. Дай мне яйку одну поглядеть. 8. Што робіце зараз? Сняданка асабіста для арцыбіскупа нашага Кандрусевіча. Угадзіце мы сняданкам лёгенькім такім. Слухайце, но сёння у вас не адзін гость тут у Гудагаі. Прыкладна колькі у вас тут? 100 плюс? 100 плюс. З добрым ярхом. З добрым ярхом у нас. Ну так, яшчэ улічваючы ўсіх, хто прыйшоў пасля, то можна 200 набярэцца, так? Набярэцца. За ўсю ночку у нас было і больш нават. А ці Гудагайскі фэст гэта самая крупная падзея вось цягам года? Падзея адна з самых найлепшых, самых такіх многолітных, як называецца? Монолитная. Ну, монолитная, слухайте, мне сподобалося слово монолитна, ну прям подходить сюди, під те, що ми тут все бачимо. Скільки годин треба тут попрацювати, щоб все це на один стол, на один стол, на один подход, на один заход за стол, треба попрацювати годин 7. На один сняданок для того, на обед 7. Ось сьогодні, прикладно, ми працюємо з 5 годин раніці. Для того, щоб на 8 годин раніці приготувати снідання. Ну, у нас сьогодні, воно таке, як кажуть, шведський стол і, може, легенька сніданка, но все равно, нарезка і от сосиски ще варяться. Ясно. А з вечері там увогуле треба починати від раніці? О, конечно. Звичайно? Як? Ні, от з такої от пишної, яка на Великий Фест. А, пишна, то це годин 12. Для того, щоб смачно було і пригоже, ну, може, коли не, може, не отрымливается, але стараєшся і робиш гэта, щоб було пригоже і смачно. І що їжа вельми смачна, і зусім яна така хатня, вязковая. А мені гэта подобається. Ведаеце, што у меня есть інший коментар. У меня у Гудага увесь час адчуванне, што я ў рэстарацыі. Пані Тэрэза, для того, каб готаваць вось гэта все в таких маштабах, у вас сёння есть дапаможнікі, веда? Ёсць дапаможнікі, мае дачушкі, якія штогод мне дапамагаюць. Іх у мяне 3 дачушкі, сягоння яны працуюць 2. 20 год. А як вы сюди попали ввогуле на гэтую кухню? Впершыню? Я впершыню попала, звычайна, як заўсёды была на малітвах у касцеле, выходжу з касцёла, а катэхэтка выйшла, кажа: «Пані Тэрэза, дапамажы нам прыгатаваць, бо у нас працуюць палякі, і нам патрэбен быў без зупы, яны не могуць на абедзе». Ну, я вышла так и думаю, ну, добренько, сгодилася. На завтра пришла, приготовала им зупу и думаю, а что ж такое зупа? Одна зупа, треба ж некую котлету може приготовать. Приготовала котлету, а был, працавал на той час пан Ян з Польши. И он сядзіць и каже: «Зупа класс». Это ягоднае слово, которое он привык на гэты час. А затым яшчэ котлета была цудоўная. Гэта ж было, гэта рай быў на той минут. І з тых хвілін я засталася па сённяшні дзень. А па сённяшні дзень 20 гадоў. 20 гадоў як адзін дзень? Да, гэта было перад каранацыяй Маці Божай, это быў 5-й год, а каранацыя Маці Божай была 7-й, дык лічыце, колькі гадоў я на гэтай кухні, і колькі праз мяне вырасла нашых адцоў з першага курсу. Самае цікавае было, калі назаўтра, калі я прыйшла працаваць сюды, открываю звоночек, дзесьці отцы разъехались, а я выходжу на центральные вот гэтыя двери, уваход этой центральной. И стоит таки пригожий, маленький, толстенький таки хлопчик с рюкзачком, у шортиках. И кажа: «Пані, а вы кто тут?» Я кажу: «Ну, меня попросили зупу приготовать, и котлеты, во, сёння працую». А я, кажа, будучи ксёндз, вы ведаеце, хто тут стоял? Это Овен Андрей. А он каже: «А я поступаю у духовную семинарию». Боже, Маці Божая, куди ти мене прислала?
з першых крокаў, які паступаю ў духоўную семінарыю, а я першы крок раблю на працу на гэтай кухні, дзе жывуць разумныя псіхолагі, разумныя людзі. Ну, не пра гэта ж усім гаварыць, ну, вядома. І вот я сутыкнулася, вот, з першага курсу да мяне прыязджалі хлопцы на той час, я цынамі іх называлі, а яны па сённяшні дзень мяне называюць маці Тэрэза. Мама Тэрэза называюць мяне. Пералічваць не буду, бо на той час іх было 11-14 штук. Зараз колькі у вас? Ой, каго, кармелітаў? Не, Да. я гэта мею на ўвазе, што былі студэнты. Так. Першакурснікі, вельмі нашыя, нарачанскія, мядзельскія, мінскія. Гэта ж усе хлопцы, якія выйшлі самі з маіх рук карміла. Каша. Ойчынка не дасть змахляваць, бо і сам, калі першы раз, калі з отцом Аркадіем спаткалася, я працую на кухні старенькай, а ён заходзіць, а на першы курс тады паступаў так самы Пётр Фарына. Отец Аркадій штосьці, як цяпер, трымае ў рукце нейкі буцерброд і кажа: «Пані Тэрэза, а вы працуеце поварам працавалі?» Я кажу: «Ойча, мілый, усё жыццё працую только мамай. За кошт таго, што вялікая сям'я, і мяне навучылі яны працаваць, а сама я па спецыяльнасці тэхнолаг па вырабу дзецкіх цацак». А прыйшлося Детских чаго? Цацак? цацак. Это гумовых гномиков? Гномікаў. Гномікі цяпер у мяне ў хабітах карычневых. А хлеб я пяку традыцыйны, на жытняй заквасцы, на квасе жытнім. І займаем нават першыя і другія месцы па обласці Гродзенскай за кошт маёй печкі і майго хлеба. Адкуль секрет хлеба? Секрет хлеба – гэта мае прабабулі. Затым пекла мама, затым бабуля і мама моя пекла, і з гэтага, напэўна, ну, не то, што сакрэт, гэта, напэўна, мне хацелася самой гэта вот зрабіць, спячы. Ну, цікавасць ёсць такая, ёсць натхненне спячы хлеб, напісаць верш і сказаць добрае слово. Да вершаў мы яшчэ не дайшлі. Не трэба. Не, верш абавязкова трэба ў праграму. Ну. На пэўны час знікаем з кухні, каб не перашкаджаць усіх пакарміць, але хутка вернемся. Скажу, что вчера были цепелины, супер такие, видите, с творогом. Вегетарианские, да. Вегетарианские цепелины. Супер, хозяйка ведает. Шокавалася. Дома такая поцепелина вся. Скажите, что это за диво такое цепелины с творогом? З творогом. Ну, это дыйтычныя цепеліны. То же самое, что с мясом. То же самое, что с мясом добавляется. Мясо, творог. Так, творог, соль, перец. Зелень добавляется, чым найбольш зелені, зеленых перышкаў, цыбулі, укропа. Вось і все. Язык можно съесть. Да. Во. Такие угадзіла, біскупу угадзіла. І вельмі смачна, і вельмі... І сёння я такая довольна, што надта добрыя блюда. Такие добрые были, что язык можно было съесть. За добаўкай біскуп сам прыходзіў на кухню з талерачкай, што самае цікавае. Правду кажа? Правда. Як же ж я буду бахляваць? Вообще правда, так. А сегодня было такое иншее блюдо на пательне. сегодня так. На пательне пани принесла. На пательне, так. На пательне. В лучших ресторанах теперь у Минску приносят. Так, на пательне. Не, справа тым, там добавлялася капейка говядинка яшчэ, ну просто мы не успевали, і просто я не хотела кашу варыць. Ну каша это звычайная такая, захацелася зарабіць яечніцу, омлет зарабіць, у склад якой уваходзіла кабачок, цыбуля і базілік. А про Літву я працавала, просто вучылася і працавала ў Літве. Вось, поступала ў вышэйшую адукацыю, хацела закончыць быць доктарам, кажуць, педіатрам хацела працаваць. Вот, поступала ў Гродненскі медыцынскі універсітэт, але так адбылося, што ідучы з мамінай працы, мама працавала на пошце, там, в суседняй вёсцы Гродзі, і раптам апендыцыт мяне заставіў легчы паміж каменняў ад страшнай болі. І ўсё. Здаваць экзамены трэба было 15 августа, ну это серпня, а 13 число я попала ў шпіталь, попала на аперацыю. І хірург такі быў малады, прыгожы, кажа: «Ну, это судьба вам быць врачом, потому что вы попали в больницу». Ну, гэта не адбылося. І, вядома, апошнія месяцы здачы экзаменаў я вырашыла паехаць да бабулі ў Літву, прапісалася ў Тракайскі раён і хацела вадзіць тралейбусы па гораду Вільнюсу.
Але прыйшлося папрацаваць настаўніцай у школе таркайскай, піянерважатай. Праз год я паступіла ў коледж на вуліцы Кам'яніма і закончыла тэхнолог па вырабу дзецкіх цацак. І працавала на вельмі вялікай фабрыцы Неринга. Это знакомитая Яна Самая знакомитая по вырабу дзяцінных цацак. Вось, отпрацавала там 7 год, закончила вучобу и приехала, вернулась сюда, потому что вышла замуж за суседняга хлопца, ну, з моей вёскі суседняга хлопца. Вы его там сустрэлі ці тут? Нет, я тут яго ўжо сустрела. Ён старэйшы за мяне быў 6 год, але мы жылі ў адной вёсцы. Вось. Ну и таму прыйшлося мне вярнуцца сюды. Ён не хацеў ехаць у Вільнюс. Я, як была дэпутатам гарадскога савета горада Вільнюса, пры Снечку яшчэ тады працаваў я, такая вот маладая з Беларусі дзяўчына працавала. Вось, і вела работу. Ну, яка праца моя была? Я была тэхнолог па вырабу дзецкіх цацак. А параллельна вот яшчэ вось гэта абшчэственная праца? Абшчэственная, да. Дэпутат гарадскога савета была, гарадского совета города Вильнюса по обслуговыванию и бытовому обслуживанию была наша комиссия, если это верно. Ну, а затем вернулась сюда, вышла замуж, потому что муж не хотел ехать в Вильнюс, хотя мне давали квартиру там, на архитекту улицы. И он не захотел, потому что его была старенькая мама тут у вёсцы, и мне пришлось вернуться в ту самую вёсцу, где я народилась, с той Литвы, сюда, и началось мое семейное житё. Вот. Народилася першая дочка, другая, и пасля двойняшки, и так я тут и засталася. А працаваць по специальности я не могла, потому что это трэба было Мир, фабрика Гродно и Минск. Вот. И тому я працавала в магазине продавцом. Працавала, потому что маленькие дети, никуда особо не оставишь их, детского садика ж не было тут. Ну и вот так працавала. І затым, вядома, я каталічка ярая, заўсёды ў касцеле у Гудагайскім, гэтым нашым цудоўным. Вось. А родам вы адсюль? А так. Вот прям адсюль? Не адсюль, побач, 1,5 кіламетра. З якога месца? Тут у вас шмат панатыкана ўсяго. Вёска Труханы, але гэта ўжо Труханы, Ашмянскі раён. Але гэта побач жыву з касцёла, 1,5 кіламетра. А які ваш касцёл быў? Наш, Гудагайскі. Вот это ваш костюм? Вот наша парафія. Ага, то вы прям тут корнями. Я корнями, чаму яшчэ корнями? Мало того, что под опекунством Маці Божией нашей. Справа ў тым, што працую цяпер у кляштары гэтым, а гэта моя школа, дзе я заканчивала школу гэту, в гэтым будынку. Першапачатковая школа, 8гадовая, дзе сёстры пражываюць. Я тут пройдзены мой шлях. І прыйшлося так вот і прыйсці і папрацаваць у адцоў. Скажите, калі ласка, змянілася так жыццё? Ну, я так разумею, што ў Літве былі някепскія перспектывы, але вы вярнуліся ў родны кут, да такой малой радзімы, у малы свет, створаны асабіста вамі. Ніколі не было пра гэта шкадавання і думак пра тое, што я магла б там, можа, прэзідэнтам Літвы калісьці стаць? Можа, я стала б, можа, дырэктарам фабрыкі стала б, можа быць. Но справа ў тым, што мяне сюды цягнула што? Па-першае, каханне да мужа. Это была семья, вышэйшы уровень. Это так на русскай мове кажуць. Таму што вот я, трошки я адыду ў бок. Нават у той час, як ёсць святкуем Божае цела, з нашай вёскі мы ўдваіх з мужам прыязджалі і свой алтар прыбіралі. А тут працавала Богна, сёстра, яна заўсёды, так нами любавалася і заўсёды гаварыла, што вот з іншых вёсак прыязджаюць там 5-6 кабет, а тут удваіх сям'я прыязджала. І дзеці раслі, дзеці цудоўныя, прыходзілі сюды на схолію, яшчэ отец Аркадій, яшчэ будучым, не ведаю, усе першыя гады яго працы, можа яшчэ студэнтам ён быў, можа быць, можа ён. І дзяўчаты мае вот старэйшыя, яны тут абучаліся катэхезе і прыходзілі на схолію. Я ведаю, што ваше асабістае жыццё склалася даволі драматычна. Вельмі драматычна. 25 год таму назад, я заўсёды кажу, адыходзіла тое 20-е стагоддзе, яно прынесла для мяне вельмі боль для маго сэрца, для маёй сям'і, для маіх дзяцей, таму што на той час, вядома, 4 дзяцей, і гарыць хата, і ў гэтай хаце згарае гаспадар. Заснуў.
заснуў не вот ну так атрымалася і мусі замкнула можа праводку я нават мы па сённяшні час Вас не было тады ў доме? не было я працавала ў магазыне А дзе я былі працавала ў дзеці? магазине дзеці быў это было 29 перед Новым годам это было вот я ж кажу адыходзіла стагоддзя 20 Літаральна адыходзіла. літаральна Сёння, адыходзіла вось цяпер. да вось это свята было а я працавала ў магазине сярэдняя дочка моя патрабавалася ей практыка і яна са мной працавала я дзеля яе нават пашла ў той магазин працаваць для того что практыку нельга было па ейнай спецыяльнасці вучылася на мінскую эканаміст і вось мы з ей працавалі а меншыя дзеці вось эти двайняткі былі дома з бацькам у нас гаспадарка была вельмі вялікая хаця я з города лічы вярнулася з города Вільнюса но для того каб падтрымаць сям'ю дзяцей у нас была гаспадарка вось бацька заснуў і ў гэты час загараецца і вось і праз кухню пайшоў дым а дзеці ну такая зіма была лагодная гулялі там за сараем дзесьці двое гэтых меншых і убачылі што агонь і вось яны прыбеглі а дзверы чамусьці былі закрытыя яны не маглі адкрыць ну і гарыць дом і гарыць ну ён сябе адчуваў напэўна вельмі дрэнна ну трошки сэрца пабальвала хаця ён быў здаецца такі ну, нармальны здаровы мужчына згарэла маё сямейнае жыццё згарэла ўсё Як вы выжылі? выжыла сябе трэба трымаць у такім от стане не памятаць пра тое што ёсць дзеці вось я заўсёды яшчэ пры вечнай памяці для отца Бернарда который приехал до мяне тогда ну потому что я як добра ведала Літву а тут якраз святы отец прыязджаў на той час у Літву і для таго што правесці нашу перегрымку якая ішла ў Вільнюс на пехату вядома приехалі на вакзал а праз усю Вільню трэба было правесці я як вельмі добра ведала Вільнюс і ён як пачуў пра эту бяду з сёстрамі прыехаў ну са спачуваннем да мяне ну вядома ну я вот заўсёды памятаю гэты вот погляд ён спакойны ён нічога нават не гаварыў і я адчувала вот гэту дапамогу моўчкі ён моўчкі стаіць перада мной отец і я і памятаю што вот як быццам бы воблака падымае нас дзесьці вот это апякунства маці Божай гэтага утульнасць якая-то спасыланне якіх промняў такой дабрыні і што трымайся не плач нават ну трымайся ты ж у цябе ж 4 босых голых дзяцей што ў цябе асталося нічога машына асталася на которой я на працу паехала вось і яшчэ ў памяці астаецца такі погляд вот я у нас як уязджаеш у нашу вёску такі як я заўсёды ругаюся з нашай улады говорю у нас пад'ём 1,5 кіламетра чаму ж вы гэту дарогу не чысціце не глянцуеце я спускаюся з гэтай гары лес кругом снег а хата прыгожая у нас была якраз летом шалёўка новая і вось гэты пломя гэта вот і все гарыць маё вось і тут жа я не бачу дзяцей я ў роспачы такой крычу і не виджу гэта старэйшая это ну старшая працавала гэта са мной на практыцы на выездзе была на аўталаўцы а дзяцей меншых я не бачу яны біленькі схаваліся ім так было страшна што яны схаваліся ў сараі ну вось і ўсё Што самае складанае было пасля? Пасля самае складанае было вот я сядзела і думала вот як далей жыць каб дзецям было добра я пра сябе ніколі не памятала я угрузілася я вярнулася з горада вось такімі капсірамі так а ў мяне раптам паяўляецца гаспадарка вось коровы для того чтобы дзяцей паіць іх трэба было вучыць ужо іх старэйшыя трошкі закончылі хоць коледжы заканчвалі а далейшая вучоба прыцягваецца а меншым-то яшчэ школу закончыць затым вучыцца і я упраглася настолькі адраклася ад усіх сваіх прафесій якія мела гэтыя я уляглася ў гаспадарку каб было малако было мяса і яшчэ трымала вельмі многа авечак 130 штук Это стадо. Стадо велькі, отцы вядома, я сюды мяса приносила. 120 их было. 130. Вельмі добра, прыгожыя овечки ходили, стадо такое великое, это отдельная история. Вот так и жила. Вот мама у вёсцы была, ну якая там за мамой дапамога, наш старейший человек и старенькая уже одна, таты не было уже, давно памёршы быў. Вось, так і жыла. Дзеці ў мяне атрымаліся вельмі добрыя.
за что я и радуюсь. Самое главное богатство и моя сила, моя подмога. У меня их 4. І от прикладно, ну так як я не двойняшки, значить це 3 день народження. Здається, поїсти треба купити подарунок, ті квітки і повіншувати одного, другого, третього. Ні, я сяжу як королева, заходять діти з великими букетами, сумками подарунків, я ними не частуюсь. Вот так. 2 економіста, один архітектором мог би працювати, бо він закінчив ще едукацію інженерно-строїтельну Белгородську в Росії, і програміст. Вот і все. Розкажіть той вірш, з якого ви вчора вечір починали. Про сім'ю, про родину. Мой лёс жыцця не горшы і не лепшы за другіх. Складаецца з вытокаў. Бацькоўскі дом, прыгожы сад, панадворак, старенькі плот. За шматгадовым клёнам суседні дах. А далей што? А далей толькі ўспаміны, дзяцінства, моладасць. Усё даўным-даўно прашло. Цяпер маё жыццё, моя сям'я, мае 4 дзетак, да бабак радасці унукі, іх 6 у мяне. Здаецца, што як птушкі з раю прыляцелі, разбавілі, уцешылі жыццё маё. Гады ж ідуць, плывуць нібы аблокі ў небе, кранае тое, што ўжо заход. Слабее сэрца і нядбайласць маюць ногі, утульна рукі туляць на галаве сівы туман, усё як бы і трэба, але спрачаешся і гоніш ад сябе, нібы тугу, нібы абман. Але не раптам скончыцца былое, набытае ў любові і адказнасці за ўсё. Найбольш за тое звітае сямейнае гняздо. Крапчэе дружба і моя адказнасць, нібы ў бочцы моцнае віно. Я яшчэ не скончыла. Все, не пішыце. Раскажыце, знаете яшчэ пра што? Што расказаць? Чым вы жывеце цяпер? Чым Акрамя я жыву? дзяцей, унукаў і кармелітаў. І хлеба, і вершаў. І вершаў, і хлебаў, і тэлебачанняў, якія мяне бесконца здымаюць і хочуць, Я іх запрашаюць. разумею. Я депутат мясцового совета. Значит, так, проезжаем по вёсцы Гродзі, это центр, и, значит, приехали корреспонденты з Гродно, девчата такие трошки знакомые уже по моих вершах, и на меня знают. Меня запросили разом проехать. И кажется, ну, вы проехали про Гродзі, не майте сфотографировать домик, які утульны. И отвезли меня в мою вёску, на мой хутор. Приехали, а у меня гектар кветок насажено. Ну, я купила пасля пожару, купила домічок в этой самой вёсцы. Сколько грошей мне было, мне, так как я заседала в женсовете областным, и там допомога мне пришла. И я купила не такие, не величенькие, маленькие, вот отцы приходят, домичек. И он у меня такие утульные. Хлопец мой, сынок, как архитектор, ну, Майас. И он мне все зробили, мне и зятьи допомогли. Мне, и он у меня с всеми удобствами. И вода там, и скважину выкопала, и ну, все у меня есть. И вот приезжаете, они кажут, так это ж хата такая пригожа, так а чого мы едем по городу? Вы знаете, кажу, а мне дык соромно за это. Чому? Потому что у такой его цивилизации, такой пригожей вёсцы, и вы не нашли ни водной хаты сфотографировать у газету «Гродненскую правду», правда? Я кажу, это ж позор, на исполкоме она говорила. Сегодня проезжали коло кожной хаты, а фиранки цудовные, а под плотом крапива. А приехали у глушу, таки вот у мою вёску, на хутор, і мою хату здымаюць на тэлебачанне. Ну, тоже і прыемна, і ў той час, ну, вот гэтым жыву. З чаго складаецца маё пытанне? Ваше пытанне, мой адказ. Люблю кветкі, люблю прыгажосць, люблю убираць. Вось. Ну, і люблю працаваць на кухні, хоць вельмі цяжка, но люблю. Потому что поважаю вот этих своих отцов, эту добрыню, эту вот, ну, молебень. Я не кожную раніцу бываю на молитвах, потому что треба на обед штосьці приготовить, може, які гості заїжджають, там ті отці, які приїжджають, я відомо. Но я стараюся на ранню імшу частяком бувати. Частяком бувати. А які яны кармеліти? Кармеліти яны, ну, може, каб яны абутыя, може, яны былі б лепш, як яны босыя. Не, яны справядлівыя,
справедливые, хорошие. А наши кармелиты, ну что сказать про нашего проборшча? Это ж человек золота, кавалок золота, это ж гаспадар, по-першее. Он пришел до нас, я не говорю, что у нас были благие, отец Казимир хороший господар, но с приходом отца Аркадия, ну, так само тут все буйствуе у лепшую сторону. Молодец. І он вельмі не столькі ж, сколькі ён тут такі гаспадар, ён вельмі соперажывае за ўсё, перажывае. Я вот прыходжу на ранку на працу, а ён тут робіць каву, і мы размаўляем. Мне вельмі прыемна то, што ён можа са мной падзяліцца тымі пытаннямі, узнікшымі з самага ранку да вечара. Вот это вот. Бывае, не ўсе ж адцы дома. Вядома, отец Ігнат, ён малады яшчэ, малады. Можа, з ім штосьці не... Ну, ён па хазяйственнай часці ў нас дапамога. Отец Казімир, ну, вядома, это ж чалавек старэйшы і прытым. Ну, отец Аркадий, это нас умнічка. Яго не толькі я паважаю, яго ўся парафія вельмі любіць. Кажуть, ну гэты вот ваш маленький гэты ксёндз, вот маленький. Так кажуть про яго. Так, маленький. Я так само чула. Вот, маленький. Ну, я кажу, він маленький, видно, то, що даленький он. Вот. Вернемся, как это, увязать кармелитов и тему кухню. А какое самое любимое у кармелитов блюдо, якое вы готовите? Что з вашего для іх такое? А зробіть-ка нам вось. Вось гэта, да? Вельмі любят цепеліны. Цепеліны гэта уже пошли, я Ясно, цепеліны. Цепеліны. Ну, любят блины. Ветер з Литвы подул тут. Подул. Вельмі любяць бліны мае, прыкладна. Вот. Ну, мае баршчы любяць. Зупы пачамусьці ім нравіцца. Гэта мой шэдэвр, які заўсёды нават грэка-католікі прыязджаюць. Яны тоже вот так. Это вот мае супы вельмі любяць. Вы зараз рызыкуеце. Мы зараз парэкламуем гэта ўсё праз Радыё Марыя. І што цяпер? Не. Трэба будзе замыкаць дзверы ад гасцей. Не, вы заходзьце, а мы будзем рады. Чым жыве Гудагай паміж тымі урачыстасцямі, якія ва ўсіх навідавоку? Які ён гэты Гудагай? Гудагай, ну што хочу сказаць, што Гудагай ад жалю, што ён памяншэў яго вельмі маленька. А так тут заўсёды, вот, я кажу, і ў гэтых нашых Гудагаях па-асобаму і сонца свеціць. Ну, напэўна, Святая Марія, напэўна, яна тут над намі апякуецца настолькі, што яна ў другі раз нават у непагадзь мусі спасылае промні нам такой вот дабрыні. Па-першае, што мусі людзі добрыя. Я вот хочу вярнуцца яшчэ, вот я з вёскай Трухан, а побач са мной яшчэ вёскі такія Дэбісі, Галагуры, Галіны. Гэта былі найлепшыя парафіяне нашай парафіі. Вось, хочу сказаць, што надта добрыя людзі жывуць, жылі ўжо ўвогуле сказаць. Ну і на гэту старану Астравеччына тут, прыкладна там і вёскі такія Кяждуны, Паляны, а сам мястэчка гэта. Ну, на самой справе сумнавата з таго, што мы праглядаем інстаграм отца Аркадія, і ён у гэтым інстаграме гудагайскай парафіі ён увесь час посціць штодня амаль, што ён посціць гэтую свечку, што памер той ці іншы чалавек. Я думаю, так, Гудагай, што адбываецца ўвогуле? Радасныя падзеі тут какие-нибудь ёсць? Ну, чаму ж ёсць, чаму не? Ну, змяншаецца колькасць сур'ёзна людзей. Так. Но все равно мы живем. Поглядите, у час летні, спатканне канікулы з Богом, деткі тут адбываецца. Я іх таксама стараюся іх і свае абеды прыгатаваць для іх там, ну, хаця б яны приезжают днем, на ночь яны доезжают. Ну, чему? Живут все люди. Ну, костел не пустуе. У нядзелю приехать, ну, то досыць 2 імшы, беларускамоўная і польскамоўная, яны поўны костел. І заўсёды вот такі вот отец Аркадий ляціць у сталовую і кажа: ой, як добра сёння, так добра было. Людей много было. Радуюцца, калі шмат. Радуюцца. Мы все радуемся, нават кабеты вот старэйшыя, якія прыходзяць. Але вось як шмат людзей было, і моладзі было. Вот, моладзі у нас вельмі много. Ёсць моладзь? Ёсць. Класна. Ёсць моладзь, ёсць надзея. Паглядзела я на Мацея, который стаіць за камерай. Мацей, уже скидывайце ўжо гэта. Прачытаць яшчэ верш. Давайте які-нибудь хороший верш. Ой, боже, мне их столько. Вы, што трэба, каб напісалася такая паэма? Што вы для гэтага робіце? Вы стаміліся моцна і сели пісаць? Ці вы раніцай прачнуліся і у вас ёсць натхненне? Верш напішу. Адкуль гэтае натхненне і гэтая творчасць? Натхненне, як была маладая, натхненне прыходзіла, таму што і каханне, і студэнтарскія гады, і праца, і праезды любыя, і каталася, і за межу ні аднаго разу не з'ездзіла, а быўшы Савецкі Саюз адкаляціла ўдоль папярок, даже была
В Алтае была, на Байкале озере. Я отъехала, полуостров Хатанга была. Я зараз я зараз паглядзеў, що на Матвеева раза спытаюсь, аўтаспынам? Спином и самолетом летала, и я гидобригада, по-перше, у меня голос пригожий, я пела в нашем костиле на хоры. Спеваю на хоры песни. Да, не пишите. Нет, это важно. Я просто боюсь яшчэ какой-нибудь пласт информации поднять, что окажется, что яна яшчэ не ведаю. Так, Могла полететь так, у космос, так. але замест гэтага, вось, маем, што маем, вось тут. Вершы пішуцца на хутар. На хуторе пишу, у молодости вельми атрымліваліся вельми много. Написавши было вершаў, ні одного зборника не. Я А дзе яны храняцца у вас? Они запісаныя? на звычайнай паперы у блокноте. Я оставляю для своих деточек, каб яны от пачатку до конца прочитали. Там усё про мяне ёсць, і моладасць, і подростковый час, і замужество, і каханне, все там ёсць. Не для ўсіх гэта дано прачытаць. Я для деток заставляю. Мяне заўсёды крычаць на мяне, ругаюць: напиши, будзеш грошы атрымліваць. Не хочу. Я хочу деткам оставить память. Вось, штосьці сатрэцца, а сёння адкрыўшы тую звычайную, такую вот, шытак такі, і прачытаць мамінае, там напісана рукой, прыгожым почеркам. Даволі. Вось. І ў моладасці мне лягчэй было пісаць, таму што з цягам часу памяць трошки уже хромае. Вось. Я як і ў моладасці была, мне досыць было так, я придумала сторожечку такую, вот, радочек такі, і все. Я пока пришла, я еще дополню 4-5, все, и атрымліваецца вершы такі, некія балады писала. Справа тым, а цяпер мне цяжэй яны атрымліваюцца. Трэба сабой носіць заўсёды лісток паперы і карандаш, дапаможнік у кішэні. Гэта ж уже можа і не патрэбна. А ведаеце, у мяне яшчэ ёсць асабістае пытанне. Я на вас наглядзецца не магу. Вось што раз я прыязджаю, вы ўвесь час прыгожая. Вы такая жаноцкая, такая яркая, і такая творчая, і гэта бачна. Пры гэтым вам не 18. Які сакрэт? Як можна вось такой захавацца? У 66 гадоў? У 66 гадоў. Як можна такой захавацца, чтобы столькі выпраменьваць жыцця, любові і такой, хорошай жаноцкасці? Як гэта? Навучыце. Добра. Па-першае, трэба часцей наведвацца зубнога тэхніка. Так. Я лічу. Это важно. Это вот першы раз наплыло мне, я так вам адказваю. Мне ніхто так не наведвайцеся тэхніка зубнога, і будзеце тады спакойна адкрываць рот, каб усмешка на твары не сходзіла. А вочы? А вочы мае зялёныя, яны такія даступныя для ўсіх, так што... Пані Тэрэза, вельмі вам удзячна. Я вам удзячна за все, што мы тут знаходзім штораз. Як это не дзіўна, мы штогод прыязджаем Гудагай шмат год. І не толькі ў сезон, калі урачыстасці, але не ў сезон, калі зіма, і калі кажуць: а што вы туды ідзеце на ту вуліцу, волкі вас там з'ядуць. І ведаеце што, мы кожны раз праходзім праз кухню пані Тэрэзы, і ні разу мы, прыехаўшы сюды замёрзшыя, панылыя, такія змучаныя, бо мы часта сюды прыязджалі змучаныя за нашу гісторыю Радыё Марыя, столькі дабрыні, утульнасці і цёплай кашы мы, по-моему, не атрымлівалі нідзе. Так, і овсяночки для вашего сына. И овсянки для сына. Я знаю, что я не пропаду, что нам только до Гудагая дотянуть. Нам только дотянуть до Гудагая, и нам найдется, тут все найдется, в принципе, и доброе слово, и посидеть тут на кухне, потупить просто, знаете, вот среди нормальных людей. Это классно. Дякую щиро вам за эту возможность. И вам так само. Я вас так само. Вельмі дзякую. Можа быць, там на лішняе шмат нагаворана, но сказана праўда. Дай Бог і вам здароўя, працы вам. Нелёгка, я лічу, што трэба. Каб вы толькі існавалі даўжэй. Не толькі вот спатыкаліся з людзьмі, якія маглі б вам хоць пару радкоў правды сказаць. Это важно. А важно, у нас классная правда, потому что мы католики, у нас все по правде. Так, дякую шчыра. Дякую вам. Так само. Калі хто гутарку альбо размову распачынае з добрых слоў, здаецца ж чалавек адукаваны, бо прачытаў ці не напісаў немала ён тамоў. Але хачу сказаць я пра другога, пра чалавека без лішніх нават слоў, які пражыў у цяжкай працы, пражыў без адпачынку і без поўных сноў.
Адпачываў бывала не на мягкім ложку. Тае прыемныя пярыны салома жытняя служыла на прыгуменні пад старым дубом. Каб не праспаць, служыў падушкай шэры камень, абвеян ветрыкам, абмыты цёпленькім дажджом. Паспіць хвілінку, ды прачнецца, ды толькі квасу жытняга пап'е, а вось духмяную скарынку хлеба з сабою поле ў кішэні панясе. Падчас касьбы альбо гарбы адломіць ён кусочак, ды пасмокчыць пакрысе, а вось другую палавінку нібы ласунак з крамы яшчэ ж і дзеткам прынясе. Праз гэтыя праўдзівыя радкі я часта ўспамінаю свайго дзеда, сваю бабулю і сваіх бацькоў. Жыццё якіх было не асалодай, было выпрабаваннем, а не мёдам. Але яны ўсё ўмелі, усё рабілі хутка, спрытна, смела. Прыліць любоў да роднай зямлі. Да спраў простых, часамі цяжкіх і вясковых, найбольш прыйшлося нашай маме, а мы ж не разумелі, ды не хацелі стаяць з матыгай у агародзе, чыпаць світых кароў. Вось толькі цяпер я разумею, адкуль была любоў да той зямлі, да той вялізнай гаспадаркі. Хацела не гатовае ў кубачку падаць, хацела, каб мы штосьці ўмелі ды цанілі. Набытае цяжарнай працай, з шурпатымі рукамі, як райля ў полі. Усё нам гэта і нашчадкам хацела перадаць.